Орша ў гэтыя дні стала абласной сталіцай дзіцячага футболу. Тут праходзіць рэгіянальны этап спаборніцтва ў скураны мяч. Гэта адборачны тур юных футбалістаў на фінальны турнір скуранога мяча, які пройдзе ў Мінску на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Вялікія эмоцыі маленькага футболу ў рэпартажы Віктара Праліча. Гісторыя скуранога мяча налічвае амаль паўстагоддзя. З гэтага нясціплага дзясятку значная частка спаборніцтваў неразрыўна звязана з трэнерам лепельскай каманды Александром Прыцкерам. Калісьці ён быў настаўнікам знакамітага футбаліста Валерыя Стрыпейкіса. Зараз свой прафесіяналізм перадае юным лепельчанам. И на Союз возил, и были мы чемпионами Беларуси, и были кожаный мяч. Вот. В этом году мы привезли две команды. И будем стараться сыграть нормально, чтобы быть достойными. За пуцёўку ў фінал прыехалі змагацца 11 лепшых аматарскіх каманд, якія прайшлі адбор занальных спаборніцтваў. Матчы ў Оршы праходзяць адразу на некалькіх пляцоўках у 3 узроставых катэгорыях. Самым юным футбалістам 9 год, самым старэйшым 14. Нягледзячы на тое, што ігракі-аматары, эмоцыі тут як на прафесійным матчы. Мы давно знакомы, играли во дворе, собирались каждый день. Папа Назар собрал в одну команду, и мы решили участвовать на кожаный мяч, собираемся победить. Дарэчы, менавіта аматарства, а не прафесіяналізм, галоўная адметнасць і ўмова гэтых спаборніцтваў. Між іншым, у практыцы дастаткова прыкладаў, калі падобныя турніры станавіліся трамплінам у вялікі футбол. Многие из нынешних мастеров футбола, которые сейчас стали знаменитыми, они начинали свою деятельность в футболе именно с таких соревнований. Вот у нас, допустим, есть ребята, которые впервые стояли на таких соревнованиях на больших воротах. В будущем, может, они станут мастерами футбола. Даже если они будут защищать честь района, честь команды предприятия, это тоже будем считать, что кожаный мяч дал им путевку в жизнь, большую жизнь футбола. Па выніках двухдзённых баталій лепшая каманда ў сваёй групе прадаставіць наш рэгіён на сталічным поле. Там у верасні пройдзе фінальны турнір скуранога мяча на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. Віктар Праліч, Леонид Табола, навіны Орша.